Шановні слухачі, у ефірі Радіо Театр Плюс. Прапануем вашей увазе спектакль «Паром на бурной рацэ» паводле апавядання Владимира Краткевича. Дзеючыя асобы і выканаўцы: Юрый Гораў, заслужны артыст Беларусі Владимир Рагаўцоў, Пора Леонович, народны артыст СССР Віктор Тарасаў, Іван, народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук, Улан, заслужны артыст Беларусі Сергей Журавель. Аўтар інсцэніроўкі для радыё Владимир Мехаў, рэжысёр Александр Вавілаў, кампазітар Олег Залётняў. Раманс выконвае Валянціна Пятліцкая. Запіс 1981 года. Я давно уже живу в Москве. Минает день за днем, год за годом, покрываючи твар мой сеткою морщин, а голову сивизною. И что далей, то частей приходит туга. Одны и тыя ж краявіды упарта паўстаюць у вачах. Далёкі край бязлюддзя, крыжы на ростанях, павалены лес паабапал дарог, імклівая быстрыня Днепра з лядашчым паромам ля адхону. Позднюю осень успомины с приемно болючых становятся нестерпными. Беру тады паляўнічую стрэльбу и знікаю з Москвы. Все одно куды. Толькі б далей, толькі б стаялі вакол голыя цёмныя лясы, толькі б у свісце ветру чуўся водгук навальніцы, якая шматавала чорныя вольхі над вечным маёй памяці паромам у жахлівую вераб'іную ноч 1863 года. Ноч, што стала водопаделом майго жыцця. У той трывожны жнівень 1863 года армейскі лёс закінуў мяне ва ўзбаламучаную паўстаннем Беларусь. Дарогу на поўнач ад горада кантралявалі інсургенты. Таму ганцам, каб трапіць у размяшчэнне коннага палка, даводзілася скакаць з захаду, перапраўляючыся ў Брод ці Раздруць, або гэтая дарога была карацейшая, але яшчэ больш небяспечная, ехаць нізінай ракі, паплавамі, каб потым, пераправіўшыся цераз Дняпро, адчуць сябе пад аховаю урадавых войск. На 50 вёрст выгінастага рэчышча быў толькі адзін паром. Яго нельга было аддаць у рукі паўстанцам. Дзеля гэтага на левы процілеглы гораду бераг Днепра паслана была рота выпрабаваных у баях салдат пад камандай капітана Пора Леоновича. Капітану не вельмі верылі як ураджэнцу Магілёва, таму у дапамогу яму паставілі мяне, таксама капітана Юрыя Горава, карэннага русака са старой маскоўскай фаміліяй. Паставілі мяне яшчэ і на лячэнне, на адпачынак. У сутычцы з атрадам паўстанцам пад Ракавам я быў ранены ў левую руку. Наш кардон жыў нервова і напружана. У канцы ліпеня загадана было знішчыць на Дняпры ўсе чаўны,
Было спалена бярвенне, з якога інсургенты маглі б звязаць плыты, і прыбярэжнае насельніцтва, якое жыло найбольш з рыбнай лоўлі, было асуджана на голад. А між тым баяцца не было прычыны. Галоўны атрад паўстанцаў Прыдняпроўя быў разгромлены яшчэ на пачатку лета, і кіраўнік атрада Ўсяслаў Грынкевіч быў узяты ў палон і асуджаны на смерць. Ён сядзеў на гарадской гаўптвахце і чакаў. Яго павінны былі вылечыць, выспаведаць перад збаўцам ад грахоў і толькі потым застрэліць як сабаку. І ўсё-такі асобныя дробныя атрады яшчэ блукалі па пушчах. Пагудкі перабольшвалі іх сілу, і кардон калаціла ліхаманка трывог і жаху. Таму нікога з нас не здзівіла, што 18 жніўня мы ўбачылі Улана на ўспененым кані. Начальник кордона кто? Ну, я. Фельдъегер их сиятельства с Вильни с терминовым пакетом у Могилёв. У той час на Беларусі было толькі адно сиятельства, падпарадковваючыся волі якога рухаліся палкі, ганцы заганялі коней, людзі мучылі людзей, генерал-губернатар краю Муравьёв. Мазалі на паўшарыях не набіў, так знаць. Да вашего высокородия пакет таксама. Секретный. Надокучили вы мне, секретчики. Загадайте, капитан, подрыхтовать паром, покуль Улан перакіне з дороги Чаршина. Не дозволено затрымлівацца ні на хвіліну, ваше высокородие. Да і все-таки ён зайшоў з Леановичем у хату, адведзеную нам, офіцерам, але пабылі яны там лічаныя секунды. Выйшаў Леанович заклапочаны. Перадай, будзе зроблена. Гони далей. Дожилися! Коня пристойно на станции не взять. Рушай, Каренина! Я пераправіў фельд'егера на другі бераг. На плывучым пароме прадугледжвалася абавязковая прысутнасць аднаго з афіцэраў пры 4 салдатах, і са шкадобаю глядзеў, як жывёла, амаль па-чалавечы, стогнучы, выносіла Улана на стромы чырвоны адхон. Потым мы плылі назад, быў надвячорак, нясцерпна парыла. Залье нас сёння. Як вясной будем куваць на вострове. Будзе вераб'іная ноч. Иван, ты тут 5-й год служишь. Что, шалею на вольницу Днепро? О, рака с характером. У половень заливая всю пойму. Только верховина над водой дрыжать. И так верст на 7. Недоброе место для парома, пане. Вот что я вам скажу. Тут и верабьиную ночь дрэнна. Переправляться на бот и не думаю. Ой, что вы, концы. О, ну, дяковать Богу, берег. Гайда, хлопцы, юж говорить. Днепро ляжаў пад свінцова-цяжкімі промнямі сонца, трывожны і нямы. Я адыходзіў ад яго і думаў пра Маскву, што ў Маскве цяпер цішыня. На ліпах няскучнага саду першыя жоўтыя лісцікі. Маменька, пэўна, паехала ў манастыр маліцца за здравие воіна Юрыя, а на Арбаце Надзін. Ну што з таго, што мы толькі двойчы абмяняліся некалькімі словамі, што амаль незнаёмыя. Всё адно Масква гэта была Надзін, Надзенька, Надзейка,
як кажуть тут, на Беларусі. Сымон, давай карту. Стрэлы гэты голас вярнулі мяне на зямлю. Цвёрдай хадой я падаўся ў выбіты, як ток, сумны двор. Сярод двара, тварамі да забітай брамы, стаялі Пора Леонович і яго дзяншчык. А, камрад, вернулись ўжо. А я тут руку набиваю. Адвучвацца нельга. Мяне каторы ўжо раз уразіў яго сухі прыгожы твар, белыя валасы, бакенбарды, страшнаватыя халодныя вочы, рэзкі шрам паўз брыво і левую скронь. Да зброі, вісусы гусары! Амаль не цэлячыся, ён стрэліў у маленькі белы чатырохкутнічак, прыбіты да шула. Чатырохкутнічак, гэта была карта, упаў. Сымон! Усё хочу вас спытаць, капітан. Адкуль у вас гэтая адметіна, гэты шрам? Ды шпагаю адзін было падурэў. Штафедрон. Ну і што? Паспадзяваўся на французскую школу. Занадта у славутага, бачыце, Мерсье вучыўся. Я ведаў, што Пора Леонович мае славу першага ў палку і не толькі ў палку, брацёра. Не трэба яе вешаць, Сымон. Пакажы. Глядзіце, капітан. Ну, бачу. Туз жалудовы. Жалудовы? Неси, Сымон, сюды. Туз быў віновы. 3 кулі, пасаджаныя амаль адна в адну, зрабілі з віны жолуд. Дык жалудовы? Капітан, скажу вам шчыра, гэта лепшае, што я калі-небудзь бачу. Лухта. Ходім, лепей вып'ем. Мы прыйшлі да сябе. Нам адведзена была звычайная вясковая хата, толькі што з бакоўкаю, вялізны, даўно не габляваны стол, шырокія лавы, цяжкаваты спас на покуце. Сёння я нап'юся. Сумно, Юрочка. Война называется. Мне б тады воевать, коли рабовали, за косы валили под себе девчат. А тут замест усяго гэтага копеечны віст і бацькоўская лупцоўка пейзан. Капитан, вы ж белорус старого роду. А что это такое? Белорус? Сел себе с дурной мордой и сикость-накость пальцем у носика лупает. Ну, як вам не соромно? Белорус. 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 Что мне есть это? Всю свою историю мы одним месяцем думали. Кого тут не было? Немцы были, поляки были, Литва была. Чего от нас чекать? Вераб'іная ночь за окном уже взяла свое право. Дождь палил так, что здавалося, паветра было меньше, чем воды. Синие огни блескавиц высвечивали передо мной мертвячий твар, укрытый кропельками поту.
Зрештою, и у вас, русских, такая хвороба. Святослав забій Ярослава, Ярослав забій Изяслава, Изяслав забій Святополка, Святополк забій Бориса, да еще и Глеба у придачу. А ты до покутницкого скону укокошили двух братов и трох сватов, и за гэта христолюбивой православной церквою приличены до святых. Я не мог згадзіцца з тым, што чуў. Гэта азначала, што ўвесь мой свет мана, міраж. Універсітэт, дзе прафесары чыталі пра чалавечы мікракосм, Надзім, якая захапляецца Тургеневым, чынны, велічны дзяржаўны спакой Неўскага ўзбярэжжа, маці, якая просіць аб веры для сына і хрысціцца з любоўю на крыж Міколы на курыных ножках. А откуль мое дворянство иде? Вы ведаете, чему у меня до прозвища придомок Порать и попросту Пора? Я не ведаю, зразумела. Потому что от бандюков походим, Милсвет Юрий Александрович. У царавання, здаецца, цара Цяляці град Магілёў аддаўся ва ўладу баганоснага маскоўскага воінства. Заўважце, сам. Ну, на знак удзячнасці жыхароў прымусілі трымаць гарнізон за свой кошт. И стали тут наши разумники думу думать. Гэта капешча батагами. Дык згодом все жыццё з-пад батагоў не вылазім. А грошыкі! Тут уже не. Дудки. Кому там приперло? Ваше высокородие. Ну и вымочила тебе, Иван. Вода прибывая, ваше высокородие. Рака пошла стариком. Броши больше. За годину за левым могло так раку налить. Мабуть, у верховьях не одну годину лило. Водомерная рейка на полову под водою. Ну и что с того? Праз паўгадзіны нас хваецца ўся. Старык залье, будем на острове. Ну и добро. Дни два можем не чекать мятежника. Иди до дьявола. Иди. Чего стоишь? Прохожие могут сунуться в воду на звычайном пераезде через Старык. Дозвольте там караул поставить. Могут потопиться. Тебе что до того? Нехай не суются у воду, нехай ворочаются у зборов и там ночують. Ніяких каравулов. Слухаюся, ніяких каравулов. Про что мы? Про мое дворянство. Дык вось, надумали мои пращуры резать кровных братов. Коли ваш пращур сярод іх быў, дык я ему не позайздоровчу. Бо некалькі тысяч іх было. И никто не утек. Пачалося з таго, што нехта са стральцоў на кірмашы пірог у бабы ухапіў. И тут мой продак, як хрысціянін, не вытрымаў, выбег з ратушы з крыкам «Пора! Пора!» Весь Миколаевский спуск костями закидали. А сюда пошла новая назва — Костярня. Колькі стральчихи по іх поголосили, колькі дети. Ничего не зробишь. Любовь до брата.
А з-за чого почалося? З-за пірога все. За пірога все, родненькі. З-за пірога. З пірога і дворянство наше почалося. Король бац, привілей. Дать Леоновичам придомок пара. Як на їхній мові гэта дрэнна гучыць, то перарабіць на пора. Взяліся Марцеля, а потым у горад польскае войска, ды кожнага 20-го жыхара на слуп. Няма чаго. Зламысныя змовы з Масквою заводяць. Повеселились. Капитан, у вас есть народ, есть повага до человека, любовь до яго. Хіба гэтага мало? Я ведаю, много дрэннага робяць улады, але ж люди не виноваты. Мы любим народ. Как зручней залазить ему в кишень. Не. Вы, Юрий Александрович, с вашей слинявой верой в человека, идите, ведаете куды. Гэтае быдло по голове трэба бить. И ваша, и наша, и польская, и всякая. Іншага яна не вартая. Шкадаваць? Каго? За што? За тое, што яны мэкаюць і бобам сыплюць? За тое, што у іх спіна прыстасавана да сядла? За тое, што іхнія зады самі пэндалю просяць? Не. Юрий Александрович, будем щиры. Есть мой мозг и моя рука, что кожнага здолею взять за глотку. Я иду. Хіліся. И нікого не шкадуй для своей мэты. Ни жанчын, ни детей. Иди по трупах. І добра табе будзе. З людьми усякие сродки добрые. Вы на французскую хваробу ніколі не хварэлі, капітан? Вони ж, мне здаецца, такія словы сведчаць аб размягчэнні спіннога мозгу. Нават слов моих боитеся. Не, капитан, я не хварэў на французскую хваробу. Ніколі. И продки мои не хварэлі. Зберагли для меня свою силу. Ішлі бы вы лепей спать, капитан. А вы что? Я не хочу вас слухать. Я офицер, и чтоб я не думал, я связанный присягой и законами гонору. Псу под хвост! Пращур, молодчина. Галоўнае стать на той бок, які выйграе. Я адышоў ад стола, прыціснуў лоб да холоднага шкла. Дождь ліў так, што вся земля ў сляпучым святле бліскавіц укрывалася сінім мільгаценнем кропель. Нехта люта сваволіў, ломячы ў хмарах тоўстыя дрэвы. Каго яшчэ д'ябал? Сярод двара ў косым святле, што падала з вокнаў, вымалёўваўся цёмны сілуэт лёгкай брычкі. Жанчына, высокая і зграбная, в цёмным плашчы,
ступила просто ў ваду, якая плыла па ўсім двары. Есть тут кто-нибудь? Добрый вечер, панове. Добрый вечер. Добрый. Хоць пані бачыць на ўласныя вочы, які ён добры. На цёмна-русых валасах жанчыны над лбом блішчалі маленечкія кроплі вады. У твары быў дзіўны выраз мяккай пакорлівасці і адначасова уладнасці. І было нешта дзіцячае, безабароннае пры ўсёй даросласці. Мне на той берег, калі ласка. Колькі зараз у вас на гадзінніку, капітан? 11. У мяне тое самае. Значит, сядайте, пані, піце чай. Сымон, фурману шклянку гарэлкі, коней выцерці. Дякую вам. Але я не могу. Не пярэчце. Я вельмі спяшаюсь. Мне неадкладна трэба на той берег. Все роўна давядзецца да раніцы. Чаму? Загад. Уначы абараняць паром, не падпускаць чужых людзей. Пераначуйце тут, пакой мы вам аддамо. Мне нельга. Вельмі шкадую, пані. Загад, ваенны час. Інсургент. Я не інсургент. Я толькі жанчына, маці. Захварэла дзіця? Не. Я спяшаюся да мужа. Шкадую, пані, але памагчы не магу. Палявы суд – непрыемная штука. І ёсць загад. У мяне таксама загад. Яго сиятельства. Вось, калі ласка, прачытайце. Так, загад Муравьёва. Ого, дык вы жонка Усяслава Грынкевіча. Таго? Так. Вы бачыце, я везу памілаванне. Замянілі пажыццёвай катаргай. О, гэта такое шчасце, такое... Будьце літасцівы. Ну, мужу варта было б думаць раней. Замест саламянай падушкі ён абдымаў бы цяпер адну з самых прыгожых жанчын, якіх мне даводзілася бачыць. Я ўсё гэта разумею, але зразумейце і вы, ён будзе жывы. Толькі на той бок, і праз гадзіну я там. І ён жывы. І верабійная ноч. Рака ўсхадзілася. Можна утапіць паром і вас, і людзей. Але зразумейце, яго кожную хвіліну могуць забіць. Я бачыў, што яшчэ 10 хвілін такога катавання яна можа заплакаць. Другія на яе месцы плакалі б ужо. Выйдем, пані. Гору, пойдемте с нами. Рака шалела. Нізавыя парывы вятрыску раскалыхвалі вялікія ў рост чалавека хвалі. Яны ішлі адна за адной, і процілеглы бераг губляўся ў чарнільнай навальнічнай цемры. Леанович паказаў рукою, што вяртаемся. Ну вось, самі бачыце, пані, паром немінучы знясе. Але ён чакае. Ён чакаў 2 месяцы, што ў параўнанні з імі некалькі лішніх гадзін. Для асуджанага кожная гадзіна чакання гэта лішнія маральныя пакуты. Вы можаце загінуць перы пераправе. Я
Не баюся гэтага. Але я адказваю яшчэ і за жыццё салдат. У іх таксама жонкі. Я могу поехать з ёю. Вы адзін не здолееце, Гораў. Не звяртайце ўвагі, пане. Гэты парыў сведчыць аб добрым сэрцы. Але ў капітана Горава раненая рука у бітве з інсургентамі. До рэчы, у гэтай бітве ён паказаў сябе героем. Можна спытаць у салдат, хто захоча. І між іншым паранены я пад Раковым, а не тут. Солдатская самодеятельность. Ну, не. Бо отказывать мне... Капитан Пора Леонович, мне сдаются подозронами ваши поводины. Капитан Горов, я забороняю вам. Вы покуль что подначалены. Я поплыву. Я добро плаваю. Я не дозволю вам гэтага. Вы забыли, что я мужчина, и волею лёсу отказываю за жыццё дамы. За ваше жыццё. Вы мужчына. Сапраўдны мужчына сам поплыў бы со мною. Калі не хоча рызыкаваць салдатамі і гэтым паромам. Вы просто боязливец. Я 10 разоў стаяў на бар'еры под кулямі. Я тройчы ранены на вайне. Майте літасць, пан капітан. Слухаць маўчанне, якое наступіла пасля гэтых слоў, было несцерпна. Я выйшаў на ганак і доўгі час стаяў, затуліўшыся ад халоднага ветру за рогам хаты. Потым, вырываючы ногі з раскіслага глею, пайшоў да брамы. Далёкія чырвоныя бліскавіцы ўсё яшчэ ўспыхвалі на вяршынях чорных вольх. Вецер не сціхаў, рака ўтрапёна пялёскалася пад адхонам. У гадзіну ночы, абышоўшы пасты, агледзеўшы ўсё, што трэба і не трэба, я ўсё яшчэ хадзіў пад дажджом. У адным з асветленых вокон хаты бачыў час ад часу жахлівы, відавочна пастарэлы твар Леановича, у другім постаць жанчыны. Яна кідалася ў бакі, як зняволеная. Я адыходзіў, каб гэтага не бачыць. А палове на другую Грынкевічева выйшла на ганак. За яе спіною у аранжавым прастакутніку дзвярэй паказаўся і сілуэт Леановича. Боже мой. Боже мой. Зайдите в покой, пани, я отказываю за вас. Я яшчэ раз прошу вас, капитан, майте літасць. Няўжо у вас не было кахання, ну, хоть маленьких успамінаў? Разумеете, вы ці у вас лядяж замест сэрца. Фрунт забіў вашу душу. А цяпер ён заўчасна сівы, змучаны. Вы не разумееце нават, што ён не за сябе, што ён за народ, за вас, за гэтых бедных людзей. Ён жа не дзеля грошай, не дзеля ўлады. Ён чысты, як неба. Ён... Каб народ быў вольны, і гэты ваш народ, пан капітан, воля патрэбна ўсім. Пані, я отправлю вас не на другі бераг, а заказе ей у іншае месца, калі пачую яшчэ хоць слова ў гэтым стылі. Які вы нізкі чалавек. Сука. Леонович, это брыдко. И вы тут. Цікава атрымліваецца. Капитан. Это ж, здаецца, вас приставили наглядать за мною. А не мяне за вами. Мне здаецца, яны зрабілі дрэнны выбор. Я аслупянеў. Я
Я не ведаў, не мог нават падумаць, што на мяне можа ўпасці такое падазрэнне. Я кінуўся прэч. Стоячы за рогам хаты, я ў думках пагражаў Леановічу самай жахлівай помстай і ў той жа самы час ведаў, што нічога яму не зраблю, што на баку гэтага брыцёра з халоднымі вачыма сіла і права вайны, якой мы абодва служым. Я стаяў так доўга, хоць і адчуваў, што ніколі не дарою сабе гэтага стаяння за рогам хаты ўсёй гэтай начы. На гадзінніку было 20 хвілін на 3, калі я ўбачыў непадалёк ля плота Івана. Я падышоў. О, і гаўчанятак падабраў ваш раскародзе. Гнездо раскідана. Страшная штука ўраганы. Дзе ім схавацца? Ты адкуль, Иван? Московскі. Земляки. Ага. Цяпер на Пятніцкай вуліцы. Катрынка грае, служанкі ля пад'езда семкі лускаюць. Іван вялікі непадалёк гарыць, аж вачам балюча. Людзі з царквы ідуць. Наразвалі кнігу гандлюць. Галчаняткі, вы дурныя. Бедныя. Позныя. Вачыма лыпаюць, лыпаюць. Иван, як пераправіцца цераз раку? Я думаю, можна? Ты не думай, я сам з собой поеду. Ну як? Вядома, загад барэт. Іначай нельга. Можна бы і ў начальніка кардона спытаць, але ён, відаць, заснуў. А мы човен схавалі. Човен? А як асмеліліся? А загад? А адкуль у нас рыба ў юшцы? Што ж нам на кашы сядзець? Калі самі сабе не паможам... Добра. Ну что ж, Иван, со мной поедешь? Цяжка ў траіх. Але паспрабаваць трэба. Едем. Ну что ж. Толькі во, галчанятак прыстрою. Я пацёпаў па гразі да акна бакоўкі. Кто? Збірайцеся. О, боже мой. Ці не сон гэта? І дзьмухліце на свечку. Хай думаюць, што вы спіце. Поможите мне, коли ласка. Дайте мне руку. Ага. Осторожней. Дякую. Пошли. О, боже. Иван, где ты? Тут. Хутчэй. У човен ён перанёс жанчыну на руках, пачакаў, пакуль перавалюся ў хісткую пасудзіну я. Трымайце вясло. А другое? Гэта вам не катанне па яўзе. Тут адным трэба ўправляцца. Вот так. Вяслуйце ля самага борта, а потым злёгку падайце канец у бок і ўгору. Дайте я. Я не умею. Сілы пашкадуй, дзіцятка. Да конскіх могілак, дзе гауптвахта. 2 вярсты. Ды ў цемры. Ай, сатана. Я нічога не бачу. Наўскос бяры. Не стаў бокам да хвалі. Бледная безгучная маланка заліла непэўным дрыготкім святлом абшар Днепра. Я ўбачыў твар жанчыны, якая з прагай, з чаканнем, зусім без усведамлення небяспекі, толькі з імкненнем наперад, да волі, глядзела на другі бераг. Мне здавалася, што цёмным і страшным ударам у борт нашай шкарлупінкі ніколі не будзе канца,
І ўсё ж надышоў момант, калі човен плавно загайдаўся ў зацішку за высокай касой процілеглага берага. Ну, барин думал, потонем. Мы не могли потонуть. Як же нам потонуть, коли мы несли жыццё? Далей их высокороддзю нельга, пані. Толькі выведу вас на сцежку. Ходемте. Дякую. Я пакуль патрымаю човен. Так. Жанчына нечакана схілілася і прынікла губамі да Іванавай рукі. Что вы? Что вы? Пані. Дякую вам. Дякую. За добрые руки, за сердце ваше. Идите. Идите хутчэй. Сапраўды паспяшаемся, хутка пачне дняць. И вы. Я запомнила ваше прозвище Гору. Дорогие, родный мой друг. Ходемте, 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 ходемте. Калі я праз колькі хвілін вярнуўся, Іван паспеў раскласці невялікае вогнішча. Сушитеся, потым самі будете веславаць. Я пераплыву. Не трэба, каб нас бачылі разам ваше высакароддзе. Дякуй. За ўсё табе дякуй, Іван. Да. Война войною, а баб шкада. Вельмі шкада баб. Бывай, бывай, не трэба шкадаванняў, што мне у іх, калі на поле зла і светіць з неба мне твоё каханне, нібыта месяц не сваім святом і светіць з неба мне твоё каханне, нібыта месяц не сваім святом. Твоя усмешка, сонечныя соты, як быццам высвятляе дабрыню, што мне у сонца без яго пяшчоты, што мне у любых вуснах без агню, што мне у сонца без яго пяшчоты, што мне у любых вуснах без агню. Я перабраўся цераз Дняпро назад, калі дзень вось-вось павінен быў перамагчы світанне. Раскашавала мокрая лаза. Цяжкія някошаныя травы на берагах дымелі. З улоння ракі плыла сытая пара, як ад вядра з сырадоем. Божа, думаў я, нават рэкі цякуць малаком. І на гэткай зямлі, поўнай даброшчаў, паміраць. І такой светлай раніцай чакаць смерці, ну не. Няхай хоць на 2 гадзіны скараціць такое чаканне, і то добра. На паромным прычале стаяў Пора Ляновіч, паплёўваў ваду, іранічна глядзеў, як падплывае мой човен. Боюся, што вы дарэмна пайшлі на парушэнне прысягі, капітан Гораў. Пачекайте, привяжу човен. Ну вось, теперь, калі ласка. Тут не прысяга. Вайсковы загад не можа датычыцца жанчыны, якая вязе літы свайму мужу. І той не афіцер, хто не паможа жанчыне ў такіх абставінах.
Вы еще хлопчик, капитан. Ах, як легко яна вас обдурила. Вы яе загад графа Муравьева. Святая невинность. Стары хрен просто не может равнодушно бачить жаночага хараства. У яе загад. И нельга гулять с жыццём памілаванага. Вы лічыце, что ваш граф так легко выпуская с петли злочинцев? Не разумею вас. Ему просто опрыкрали жаночие просьбы. Ему до слез хочется, каб его лечили высокородным. Особливо прыгожие женщины. Что? Ён заменяе расстрэлы ці шыбеніцу пажыццёвай катаргай і пасылае жанчыну. А за 2 гадзіны да гэтага гоніць з фельд'егерам загад, каб на месцы паспяшаліся. Калі гэта праўда, дык ён падлюга. Ён чалавек. Чаго ад людзей чакаць? Што далей? Далей. Наша візітёрка, відаць, не шкадавала грошай. Яна ехала, наступаючы фельд'егеру на 5. Як яна магла зрабіць такую дарогу за 48 гадзін, не ведаю. І ўсё ж фельд'егер вырваўся з апошняй станцыі, узяўшы апошняга коня. Ён апярэдзіў яе не больш, чым на 2 гадзіны. Вось так мы любим. Где той фельдъегер? Где? Вы сами перевезли его через Днепро над вечерком. Гэты улан привез мне загад. Чтоб там ни было, затрымаць жанчыну до 3 гадзін раніцы. Каб Грынкевич паспеў прыняць апошнюю літасць ад папа, помолиться апошнюю ночь и удосталь покачаться на шворцы. А ёй вечныя пакуты сумлення, што спазнілася на паўгадзіны. Магчыма. Ну што ж, я парушыў ваш план. Яна ўсё ж паспее. І гэта дрэнна, што вы зрабілі. Гэта вельмі несумленна. Не мне іх шкадаваць. Як кажуць, воўк ваўку чалавек. А вы парушылі абавязак і гонар афіцера. Гонар афіцера не ў тым, каб быць катам. А жанчына паспее. Яна не можа не паспець. Для самазаспакаення думайце, што гэты інсургент быў крыклівы кар'еріст, а яго жонка распусніца. Это гневно тое, што вы кажаце. Идите по трупах, дорогие Горов. Идите по трупах. А покуль что... Идите, лепи, выспитесь, ибо на что я пойду. Але калі паспаўшы, я ў 10 гадзін выйшаў з хаты, Леанович гэтак жа стаяў на пароме. Цыгарка дымела ў яго тонкіх, спакойных губах. Выспаліся. Вось і добра. Зараз снедаць будем. Поснедай. Сымон ужо і гарэлку на стол поставил. Чему не погомонить про место человека на земле? Угу. Сумление у меня, пан Юрий, спокойное. Чему и не погомонить? На процілеглым беразе под адхонам з'явілася лёгкая параконная брычка. На заднім сядзенні сядзеў нехта ў вайсковай форме. Кого несе? Не познаете их его? Вчерашний улан на брычцы, не верхом.
Мазалі, відаць, таки понабивал на паўшар'ях, як пироги. Могу горлопанить. Иван. Тут, ваше высокородие. Бяры 3 солдат и перавязі гэтых горлопанов. А кто из офицеров? А ніхто. Почекай тут. Здравия желаю, ваше высокородие. Ну, поспел. Так точно. Загадно передать вам удячность за досконало виконаний загад. Что? Папа кликать не довелося, але апошний лист написал. Где все было? Так что за обвахтой на конских могилках о полове 4. Жонку бачили? Так точно. Спознілася хвилин на 10. Гэта яшчэ цёплы быў. Плакала? Не, зусім не плакала. Толькі і сказала: «Боже, покарай их». Не шкадавала, я б такую бабу, что мужа не шкадуе, кожны день лейцами охадживал. У тебя твоей думки не пытают. Да дозвольте идти. Иди. Угу. Давай! Давай, гони! Гони, давай! Капитан Порулянович, вы негодник. Горов, вы забылись на туз? Вы подлюга и негодник! Что ж, гэтым рано ці позна павінна было скончыцца. Мы занадто перашкаджалі один одному. Биться будем без секундантов. На гонор. Военный час за такую справу, якой мы хочем заняться, погрожает цитадель. Забитого на инсургентов. І вось страшныя блакітныя вочы, рот сціснуты ў змрочнай жорсткай смешцы, я бачу за 20 крокаў ад сябе. Правілы дуэлі дазваляюць стаць бокам да ворага, захінуць грудзі пісталетам, але я, вядома, гэтага не раблю. Дык па першаму крыку кнігаўкі. Пора! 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 Я пайшоў, узнімаючы пісталет. Крок. Яшчэ адзін. Яшчэ. Вораг таксама ішоў на мяне са спакойнай усмешкай. Ягоны пісталет быў ужо на ўзроўні грудзей. І тады, ведаючы, што гэта апошняя хвіліна жыцця,
І пакутуючы гэтым, і не шкадуючы ні аб чым, я ўдыхнуў гаркаватае паветра і, не цэлючыся, націснуў курок. Лёгкі дымок празрыстым камячком вэлему паплыў перад вачыма, і праз гэты дымок я са здзіўленнем убачыў, як Пора Леанович таргануўся наперад, быццам наткнуўся грудзьмі на нешта небачнае, стаў, потым пачаў апускацца на дрыготкія калені. Забыўшы ўсё, я кінуўся да яго. У вачах Леановича было мерцвянае здзіўленне. Дякую вам. Дякую. Пістолет у багну. Праз 2 дні у лугах стаяла на Збароўскай дарозе знаёмая мне параконная брычка. Жанчына ў чорным сядзела на заднім сядзенні, прылажыўшы да рота чорную карункавую хустачку. Вы рассказали мне жахлівую рэч. Я і сама здагадвалася, што з гэтым мурав'ёўскім памілаваннем не ўсё добра. Зараз я пераканалася ў гэтым. Але чаму цяпер менавіта вы начальнік кардона? Пасты на дарогах падвоеныя з прычыны забойства капітана Пора Леановича. Хто яго забіў? Няўжо інсургенты зноў з'явіліся? Вам могу сказаць. Яго забіў я. Не трэба непакоіцца. Мы страляліся на сумленнай дуэлі. Не варта было. Ён толькі выконваў загад. Варта было. Я была зусім разбітая, але вы сваёй мужнасцю далі мужнасць і мне. Я ведаю, што мне рабіць. Куды вы цяпер? У Вільню, да Мурав'ёва. Я даб'юся ў яго аўдыенцыі і не пабаюся сказаць, што думаю пра яго. Па дарозе вам не варта паказваць жалобу. Мурав'ёў забараніў насіць жалобныя ўборы, ён і тут бачыць жалобу не па забітых, а па радзіме. Вас могуць гэтай прычынай абразіць. Мне ўсё адно. Усё ж накіньце плащ другога колеру. Я ж казаў, пасты на дарогах падвоеныя. Мне ўсё жыццё будуць трызніцца тыя 10 хвілін, на якія я спазнілася. Але зараз мне лягчэй. Дзякуй Богу, што ёсць такія людзі, як вы. Дай вам Бог шчасця за добрае сэрца. Шчасце з невядомай мне рускай жанчынай, такой самай добрай, як вы. Не трэба, пані. Маўчыце. Чым я магу аддзякаваць за ўсё? Толькі словам. Дай вам Бог шчасця. І вам, і дзецям, і ўсім нашчадкам вашым. Дай Бог, каб мае ўнукі ніколі не варагавалі з вашымі. Бывайце, дарагі. Доўгімі далонямі яна прыцягнула маю галаву да грудзей, сціснула мне скроні і пацалавала. Я нахіліўся і прыпаў вуснамі да бязвольнага сугіба ля кісці яе рукі.
Идите. Идите. Ураган размёў чалавечыя істоты. Паўстанне грымела ўсё далей, адсоўваючыся на захад. Да мяне пачалі прыглядацца. Смерць пора Леановича некаторым здалася падазронай. Доказаў не было і не магло быць, і ўсё ж я вымушаны быў падаць у адстаўку. Далейшае жыццё пайшло, як ва ўсіх. Жаніцьба, Масква. Усё, аб чым марылася у дзень перад падзеямі жахлівай вераб'інай ночы жніўня 1863 года. Уся плынь майго існавання і думак пацякла з той ночы зусім у іншым напрамку. Памятаючы бой пад Ракавым, мяне ўзнагародзілі медалём за ўсмірэнне. Медаля я не насіў. Я шчаслівы. Але ў непатольнай цемры начэй усё часцей успамінаю кнігавак над лугамі, шэрыя завесы дажджу і рукі з доўгімі пальцамі, што сціскаюць маю галаву. Рукі той, якая знікла, каб ніколі больш са мной не сустракацца. Шановныя слухачы, прагучаў радыёспектакль «Паром на бурнай рацэ» паводле апавядання Владзіміра Караткевіча. Ролі выконвалі Юрый Гораў, заслужаны артыст Беларусі Владзімір Рагаўцоў, Пора Леанович, народны артыст СССР Віктор Тарасаў, Іван, народны артыст Беларусі Геннадзь Гарбук, Улан, заслужаны артыст Беларусі Сергей Журавель. Аўтар інсцэніроўкі для радыё Владзімір Мехаў, рэжысёр Александр Вавілаў, кампазітар Олег Залётняў. Раманс прагучаў у выкананні Валянціны Пятліцкай. Запіс 1981 года.